яшчэ тут ёсць гульні. Ага, бачу зорныя гонкі і шукальнікі скарбаў. Класна! А яшчэ таямніца змрочнай пячоры. Вось пашчасціла! Буду цэлы дзень гуляць! Прывітанне ўсім! Прывітанне, Кася! Салют, Лесик! Глядзі, колькі ў мяне новых гульняў! Покажи. О, здорово! А дзе ты іх узяла? А яны ў гэтым ноутбуку былі! Ого! Некі незнаёмы. Чый ён? Сама не ведаю! І гэта не важна! Давай разам гуляць! Пачакай, Кася! Як гэта ты не ведаеш, чый ноутбук? Дзе ты яго ўзяла? У двары знайшла! Яшчэ учора вечарам! Ну так будзеш са мной гуляць ці не? Давай спачатку разбяромся. Выходзіць, гэта не твой ноутбук. Чаму гэта? Калі я яго знайшла, значыць цяпер ён мой. Не, у яго ёсць сапраўдны гаспадар. Ён зараз яго шукае. А чаго ён такі няўважлівы? Трэба сачыць за сваімі рэчамі. Кася, а ты не думала, што трэба вярнуць ноутбук гаспадару? Што? Выдумаў? Ні завошта. Але ж гэта не сумленна. То што? Не аддам! Не перашкаджай мне! А зараз я буду гуляць у зорныя гонкі. Вось! Выберу сабе мадэль зоркалёта. О! Вось такі ружовенькі хочу! Кася! Ну чаго табе? Няўжо ты не разумееш, што так рабіць нельга? Вот прычапіўся. Не хочаш гуляць? Не гуляй. Я ж цябе не прымушаю. Добрай раніцы, сябры. О, салют! О, зараз на старт уже выходзяць. Ваня, прывітанне. Як добра, што ты прыйшоў. Што здарылася, Лесік? Кася знайшла ноутбук і не хоча вяртаць гаспадару. Вось як? Гэта нядобра. Яшчэ як? Хутчэй, хутчэй. Дык трэба ёй растлумачыць, што так рабіць нельга. Я тлумачыў, але яна нічога слухаць не хоча. І што рабіць? Вось што я думаю. Мы ж з Касей сябруем, так? Сябруем. А сябры не павінны мірыцца з дрэннымі паводзінамі. Не павінны. Таму мы дапаможам Касе зразумець, што яна робіць няправільна. Дапаможам. А як? А вось так. А, зразумела. Хадзем рыхтавацца. Хадзем. А вы, дзяўчынкі і хлопчыкі, пакуль мульцік паглядзіце. Ой, а дзе Ваня і Лесик? Я не заўважыла, як яны выйшлі. Што вы кажаце? Я і мульцік прапусціла. Ну нічога, зато і ў мяне ноутбук ёсць. Я яго ў двары учора знайшла. Так, у што яшчэ пагуляць? Так, усе Касіны цацкі ўзялі? Так, усе. Давай гуляць. Давай. Вось гэта табе, Так. а гэта мне. Чаго? З маімі цацкамі? Увага! 3, 2, 1. Огонь! Вы чаго? Без дазволу мае цацкі браць? Ды яшчэ і гуляць з імі. А што тут такога? Яны ж без нагляду валяліся. І не на тваёй палічцы. Мы іх знайшлі і ўзялі. А можа, я проста забыла іх на месца пакласці? Што, адразу хапаць? А мы з цябе прыклад бяром, Касечка. Ты ж сама казала, што калі штосьці знайшоў, то можна сабе браць. Ты ж чужы ноутбук узяла. А чаму нам нельга? Таму што цацкі мае. А чым дакажаш? Ну, мае і ўсё. Ну вось, доказу няма, тады мы далей гуляем. Ага. Увага, на старт. Агонь! Ой, а цяпер давай іх пасадзім у пральную машынку. Нібы ў космас запусцім, смешна будзе. Так, я вось гэтую. Не трэба! Я не дазваляю! Не перашкаджай нам весяліцца. Але так несумленна! Ага, успомніла пра сумленне. А калі я табе пра яго гаварыў, ты мяне не слухала. Я і не думала, што так крыўдна, калі нехта бярэ твае рэчы без дазволу і не аддае. А вось так жа непрыемна і гаспадару ноутбука. Праўда?
туди. Треба його вернути. Обов'язково. Ну, добре, але як? Отнести у двор? Можна і так зробити. А можна ще об'яву написати і у двері розклеїти. О, правильно! Ці на сайті згублених речей яе розмістити. А ёсць яшчэ один варыянт. Дайце глянуць. Так, некаторыя гаспадары пішуць у камп'ютары сваё імя і нумар тэлефона. Але ж не ўсе так робяць. Не ўсе, але трэба паглядзець. Ну што, ёсць? Ёсць. Вось тут напісана Ігар і тэлефон. Значыць, гаспадара клічуць Ігар. Хутчэй за ўсё. Ну што, патэлефануем яму? Патэлефануем. Так, зараз. Алло, добрай раніцы. Ігар? Мы знайшлі ў двары твой ноутбук. Так. Дзе знаходзімся? У Добраранку. Прыходзь, будзем вельмі чакаць. Ну, што сказаў Ігар? Сказаў, што хутка прыйдзе, і ён вельмі дзякаваў. Здорово! Оказывается, так прыемна рабіць добрыя справы. Нібы не я вяртаю ноутбук, а мне яго вяртаюць. Ну вось, бачыш, а ты не хотела. Цяпер я выправілася. Дзякуй вам, сябры, за навуку. Калі ласка. А зараз можам мультфільм паглядзець. Давайте. Пакуль мультика ішоў, прыязджаў гаспадар ноутбука. Які Кася учора у двары знайшла. І мы яго аддалі. Гаспадар так радаваўся. Ніколі не трэба браць чужыя рэчы. Гэта я назаўсёды зразумела. Малайчына, Кася. Думаю, нашы маленькія гледачы таксама гэта зразумелі. Малайцы! І зараз час вашых лістоў. Пачнем з малюнкаў на конкурс «Моя сям'я». Паглядзіце, як намалявала сваю сям'ю Ніначка Іванова з горада Смаргонь Гродзенскай вобласці. Тут і яе тата, і матуля, і сама Ніна, і іх сабачка Ірыта. Якая кажа гаў. А яшчэ намаляваны яе дом, вельмі прыгожа. Малайчына! А сястрычкі Паліна і Вера Козловскія з горада Ліды таксама пастараліся. Так, паглядзіце, як намалявала сваю сям'ю Верачка, якой 4 гадкі, будзе толькі лет. Толькі летом, ого! Ого, такая маленькая і так прыгожа малюе. Выдатна, Верачка! А я заўважыла, што ў цябе вельмі прыгожы колер валасоў. Рыжанькі, як сонейка. А вось малюнак яе старэйшай сястрычкі Паліны. Ёй 6 гадоў. Вельмі добрыя партрэты, Паліна. І тата, і мама, і Вера, і ты. Усе цудоўна атрымаліся. У абедзвюх дзяўчынак прыгожыя прычоскі, а ў Палінкі яшчэ і завушніцы. А пазнаёмцеся з сям'ёй нашых даўніх знаёмых Кірыла і Міраслава Кур'яновічаў з Мінска. Усе дружна сядзяць за адным сталом. Тата, мама, Кірыл, Міраслаў і маленькая Анжэлічка. І як старанна намалявана, фарбамі. Выдатны партрэт вашай сям'і, хлопчыкі. Вы малайцы. Ну што, малюнкаў на конкурс сёння былі няма? Няма. Час другіх малюнкаў ад нашых гледачоў. Софія Казімірская з Гомеля даслала нам вельмі прыемны і прыгожы ліст. Так, адразу відаць, што яна вельмі старалася. Софія напісала, што ёй зараз 11, а глядзець наш Добраранак з 7 гадоў, вось! Мы з табой ужо 4 гады сябруем, Софія. Мы вельмі рады мець такую цудоўную глядачку, як ты. Азірніце, якога коціка яна намалявала, а знізу пытае: абдымашкі? Ну, вядома, абдымашкі! І з табой, Софійка, таксама! І вершик мы твой зараз прочитаем, як ты и просила. Усе слухайте. Люблю я очень передачу, что рано на экранах наших показывают все для нас. Кася, Лесик, их друзья, перечислить всех нельзя.
Люблю я очень доброранок, а мой стишок для вас подарок. Ось! Дякую за подарунок, Софія. А три сестрички Корсун з вёски Нёман Гродзенской области дослали нам 3 свои малюнки. Перший от Вікторії, якой 8 годов. Який симпатичний вожик! А у Даші, якої 6 годов, на малюнку домик. Пригожий пейзаж, Даша. А маленькая Сашечка, ёй 4 годки, дослала веселого колобка. Ён у окулярах і на скейті. Молодці, дівчинки! І усіх, хто малював і писав для нас. Таму усім подарунки від нас і часописа «Рюкзачок». І глядім протяг мультфільма. А зараз час розвітуватися з вами, дівчинки і хлопчики. До побачення, сябри! Ми, як завсюди, убачимося завтра зранку. У нашим доброранку! Будьте, як завжди, весело!